Привітанне-привітанне, мое имя Екатерина Козловская, и сегодня мне пощастило потрапить на открытие самого культурного караоке у городе Минску. И ведаете, я спазняюсь из-за того, что это ТЦ ОЛ, где тут вход, я конечно ничего не могу разуметь. Почему тут? Я не веду, треба напевно телефоновать. Ось, мне здається, мы на месте. Получить от вас несколько уроков, узнать несколько секретов вокального мастерства от вас. Заповедный напев, заповедная дань, свет хрустальной зари, свет мира встающий. Мне понятна твоя вековая печаль. Калі ўвогуле казаць пра вось гэты атракцыён, што там знаходзіцца, гэта 13 цудаў Беларусі, якія сабраны ў адным месцы. Там знаходзяцца і цмокі, дранікі, літара ўнескладовая, вось ёсць зал з песнярамі. Гэты атракцыён працуе да 16 траўня, і мне здаецца, штосьці ў гэтым ёсць. Кожны можа прыйсці вось сюды ў Ілюзію Ол, зрабіць фота, дадаць гэтае фота ў Інстаграм з хэштэгам Ілюзі Ол. Я прапаную вам схадзіць і паглядзець на гэтую выставу, з-за таго, што ў даволі незвычайнай форме паказаны сапраўдныя цуды Беларусі, і гэта некі новы погляд. Таксама, калі ласка, напішыце пад відэа, што менавіта вы лічыце сапраўдным цудам Беларусі. Дранік, гэта цуд альбо не? На што, да сустрэчы ў каментах. Бывайце!